А як ви бачыце праблему білінгвізму? Таму што я думаю, што яна ўплывае і на псіхалагічны стан дзяцей. Видите, я как раз лишу, что это не проблема, а что это как раз магчимость, да, что это просто супер. Билингвизм альбо полилингвизм – это вельми классно. Я просто на прикладе своей семьи могу сказать, что маленькие внучки размаўляюць на мове таты беларускай, на мове мамы украінскай, на мове асяроддзя польскай, на мове сяброў рускай і на ангельскую яны вучаць просто дадаткова, каб яе разумець і вывучаць і так далей. Канешне, як спецыяліст я скажу, што гэта ўплывае на пачатак маўлення, што звычайна калі некалькі моваў і некалькі вось гэтых гукавых хваляў, галасавых хваляў накладаюцца, дзіцё можа проста з затрымкай пачаць сваё маўленне. Але пазней гэта вельмі слушна, калі ў дзяцей багаты слоўнік, калі ў іх мазгавыя працэсы ідуць вельмі дынамічна, таму што трэба пераключацца з адной на другую, калі яны могуць проста размаўляць з асяроддзем. Ты столькі разоў чалавек, колькі ты ведаеш моваў.